Воўк Леванович нарадзіўся ў вёсцы Копча Свіслацкай вобласці Бабруйскага павета, цяпер Асіповіцкі раён Магілёўскай вобласці, у працоўнай земляробчай сям'і, як ён пісаў у сваёй аўтабіяграфіі. Але па іншых звестках нарадзіўся ён на хутары Лявонаўка ў збяднелай шляхецкай сям'і, якой належаў Георг Трубы, вядомы з 14 стагоддзя. Прозвішча Воўк Леванович знаходзіцца ў спісе старажытных шляхецкіх родаў Беларусі. Родапачынальнікам воўкаў Левановічаў з'яўляецца баярын Леон Воўк ці Лявон, што парадзіла у розных крыніцах і сустракаецца рознае напісанне прозвішча Воўк Леванович ці Воўк Леванович. Гэты Лявон Рыгоравіч у 1562 годзе атрымаў ад караля Жыгімунда II Аўгуста граматы на валоданне вотчынамі ў рэчыцкам павеце. Як сведчаць старадаўнія дакументы, да канца 18 стагоддзя шырокія зямельныя ўладанні Левановічаў меліся ў паселішчах Высокая, Слабада, Зарычы, Сяроўка, Плутоўка і іншыя. У сваёй аўтабіяграфіі Воўк Леванович пісаў, што ў 10 год бацькі ўладкавалі яго ў Бабруйскую гімназію, таму што замужняя сястра, якая жыла ў горадзе, змагла даць яму бясплатную кватэру і харчаванне. І вось гэта вытрымка з яго карыкулум вітаем, где он пишет: «А мои успехи в учении дали возможность бесплатного обучения в Бобруйской гимназии на протяжении всего курса». У 1911 годзе Воўк Леванович скончыў гімназію з срэбраным медалём і ў тым жа годзе паступіў у Петербургскі універсітэт на славяна-рускае аддзяленне гісторыка-філалагічнага факультэта. Падчас вучобы наведваў семінары акадэміка Шахматова па гісторыі рускай мовы, прафесара Будуэна де Куртэнэ па параўнальнай граматыцы славянскіх моў, слухаў лекцыі па стараславянскай мове, гісторыі дыялекталогіі рускай мовы акадэміка Карскага, а на сваё жыццё зарабляў прыватнымі урокамі. Першая імперыялістычная вайна на доўгія гады спыніла вучобу юнака. У 1914 годзе, скончыўшы 3 курсы універсітэта, ён па ўласным жаданні пайшоў на фронт і з 1814 па 18 год служыў у арміі. З аўтабіяграфічных запісаў. В 1918-19 учебном году я, еще не окончив Петроградского университета, из которого был отвлечен мировой войной, будучи уже на 4-м курсе историко-филологического факультета. И далее, в сентябре 1917 года попал, возможно, так читается из документов, в Полтавский офицерский госпиталь, куда был эвакуирован больной плевритом с театра военных действий. У 1918 годзе пасля некалькіх раненняў цяжкай хваробы ён быў прызнаны непрыдатным да далейшай вайсковай службы і вярнуўся да бацькоў. Амаль 2 гады выкладаў рускую і лацінскую мовы у Бабруйскай прыватнай гімназіі Гадыцкага цвіркі і Клецкай грамадскай гімназіі. З 1920 па 22 год служыў Чырвонай арміі. Апошні год службы быў штатным выкладчыкам рускай мовы на 81-х мінскіх командных курсах рабоча-селянскай Чырвонай арміі. Нет? Толькі праз 8 гадоў, у восень 1922 года, ён нарэшце змог узнавіць вучобу ва ўніверсітэце і ў маі 1923 года атрымаў дыплом аб яго заканчэнні. Як таленавітаму і перспектыўнаму выпускніку яму прапанавалі месца выкладчыка на кафедры рускай мовы, але Воўк Леванович адмовіўся і вярнуўся на радзіну. Увогуле, 1920-е гады адзначаюцца даволі плённай працай вучонага. У Мінску ён быў прызначаны наркам асветы са жніўня 1923 года выкладчыкам беларускай мовы і літаратуры у польскім і яўрэйскім педагагічным тэхнікумах. А ўжо з кастрычніка гэтага ж года Беларускі дзяржаўны універсітэт залічыў яго у навуковыя супрацоўнікі для падрыхтоўкі да выкладчыцкай працы. Вось такі цікавы факт, што не так было проста зрабіцца супрацоўнікам універсітэта. У 1924 годзе Воўк Леванович паступае асістэнтам на кафедру гісторыі беларускай мовы Белдзяржуніверсітэта, а праз 3 гады у 1927 становіцца дацэнтам згаданай кафедры, дзе
Мгм. Акрамя гісторыі беларускай мовы ён чытаў курс, это я опять не туда, извините. Чытаў курс рускай мовы, вёў семінары па сучаснай беларускай, стараславянскай, польскай, чэшскай, сербскай, балгарскай мовах, спецсемінары па мове літоўскай метрыкі. Пэўныя выкладчыцкія здольнасці ў спалучэнні шырокай эрудыцыі вывучалі яго сярод выкладчыкаў. Універсітэцкія курсы Воўка Лівановіча па гісторыі беларускай мовы, рускай мовы, мовазнаўчыя семінары заўсёды выклікалі вялікую цікавасць сярод студэнтаў. Але ён не абмяжоўваўся толькі выкладчыцкай дзейнасцю. У ім арганічна спалучаўся і педагог, і навуковец. Галоўнымі аб'ектамі навуковых даследаванняў вучонага былі гісторыя беларускай мовы і беларуская дыялекталогія. Таксама ён вывучаў старажытныя беларускія пісьмовыя помнікі, у прыватнасці выданні Францыска Скарыны. У 1925 годзе вучоны друкуе сваю першую навуковую працу «Гістарычнае вывучэнне беларускай мовы ў славянскай міфалогіі». А ў 1926 годзе выйшаў з друку яго гісторыка-дыялектычны нарыс «Беларускае аканне», у зносках да якой адзначалася, што, цытата, «У аснову гэтай працы ў скарочаным відзе пададзены два рэфераты, чытаныя аўтарам у Інстытуце беларускай культуры ў лістападзе-снежні 1921 года і ў навуковым таварыстве пры Беларускім дзяржаўным універсітэце ў маі 1926 года. Як вынік вывучэння мовы скарынаўскіх выданняў з'явіўся артыкул «Мова выданняў Францішка Скарыны» ў 27 годзе, падрыхтаваны да 400-годдзя беларускага друку. У ЦНБ НАН Беларусі захоўваюцца прыжыццёвыя выданні згаданых прац вучонага з яго дарчымі надпісамі. Вядомаму беларускаму этнографу і фалькларысту, правадзейнаму члену Інбелкульта Александру Казіміровичу Сершпутоўскаму ад аўтара у 1926 годзе была падпісана праца «Беларускае аканне». А асобны адбітак скарынінскага зборніка з працай «Мова выданняў Францішка Скарыны» ў 28 годзе быў падараваны Воўк Лівановічам, філолагу-славісту, доктару філалагічных навук Канстанціну Аляксеевічу Пушкарэвічу, які на той час працаваў выкладчыкам у Ленінградскім дзяржаўным універсітэце. Можна, а то я сейчас не туда. У 1927 годзе пры Інстытуце беларускай культуры была створана камісія па укладанні гістарычнага слоўніка беларускай мовы. І Воўк Лівановіч быў прызначаны яе навуковым сакратаром. На чарговым пасяджэнні камісіі ён выступіў з дакладам аб прынцыпах і метадах укладання гістарычнага слоўніка беларускай мовы. Многімі палажэннямі даклада пазней, як своеаблівай інструкцыяй, карысталіся навукоўцы ў працы над слоўнікам. Вось, на жаль, толькі адзіны фотаздымак мы маем у архіве Іосифа Васильевича. Гэта вось Воўк Лівановіч з Мікалаем Михайловичем Нікольскім, беларускім гісторыкам, акадэмікам Акадэміі навук Беларусі. Ён у 22 годзе быў запрошаны на працу ў Беларускі дзяржаўны універсітэт, быў дэканам, можа я вашы нейкія там, быў дэканам педагагічнага факультэта і прафесарам кафедры старажытнай гісторыі. А з 1931 года пачаў працаваць у Інстытуце гісторыі Акадэміі навук СССР. Ён быў спачатку загадчыкам сектара этнаграфіі і фальклору, а потым з 1937 па 1953 год дырэктарам згаданай установы. І на фотаздымку таксама Александр Миколаевич Вознесенскі, рускі беларускі літаратуразнавец. Ён працаваў у БДУ у 1921-30 годах. У тым жа 1927 годзе вучоны выдаў на ўласныя сродкі літаграфічным спосабам лекцыі па гісторыі беларускай мовы, якія былі зацверджаны Народным камісарыятам асветы БССР як вучэбны дапаможнік, і ён быў перавыдадзены ў Мінску 1900, всем вядомы, 94 годзе. У прадмове да выдання Воўк Лівановіч адзначаў, што недахоп часу ў сувязі з патрэбай як нахутчэй даць падручнік для студэнтаў прымусіў пакінуць кніжку ў аснове ў тым выглядзе, як яна была падрыхтавана да друку яшчэ вясной 1925 годзе. У рукапісным архіве Воўк Лівановіча захоўваецца вельмі цікавы дакумент. Гэта чарнавыя накіды адказа вучонага на крытычны водзыў Язэпа Лёсіка на згаданую працу. Гэты водзыў быў надрукаваны ў газеце «Савецкая Беларусь» у лютым 1928 года пад назвай «Цікавішся, прачытай».
лекцыі па гісторыі беларускай мовы О.В. Лівановіча. Так ён. Трэба адзначыць, што вядомы палітычны дзеяч, мовазнавец, літаратуразнавец і сапраўдны член інбелкульта Язэп Лёсік ужо на той час удзельнічаў у рабоце тэрміналагічнай камісіі і быў адным з ініцыятараў рэформы беларускай азбукі і правапісу ў 26-м годзе. А ў 27-м годзе, калі стварылася наша акадэмія навук, ён быў абраны акадэмікам. Але звернемся да дакумента. У ім Воўк Лівановіч выказвае свой погляд на гісторыю беларускай мовы, прыводзіць прыклады і параўноўвае выкарыстанне так званых русізмаў у сваёй працы і ў Лёсіка ў кніжцы «Граматыка беларускай мовы. Фанетыка». Так Воўк Лівановіч піша, што я Лёсік, так, калі цытаваць, замест таго, каб лаяць мяне, прыпісваючы мне тую тэндэнцыю перакручвання на расійскі лад беларускай мовы, якой у мяне няма, а есть толькі арыентацыя на жывую народную мову, прыватна на гаворку бабруйшчыны цэнтральнай Беларусі. І лепш уважна прачытаў і вывучыў тое, што ёсць у маіх лекцыях. Тады б ён зразумеў, чаму ёсць супольныя рэчы ў беларускіх гаворках, і велікарускіх, і украінскіх, і чаму гэтых рыс дужа многа. Больш я не буду цытаваць дакумент, ён захоўваецца ў нашым архіве ў бібліятэкі. Я запрашаю ўсіх, каму цікава, прыйти пазнаёміцца з ім. Разам з тым, там ёсць нешта цікавае. Разам з тым, ён жа, так, я далей. Разам з тым, ён бы, можа, не так пужаўся, гэта цытата з дакумента, і тэрмінаў русь, рускі, праруская мова, якіх ён вельмі не любіць і якія мною ўжываюцца ў лекцыях у адносінах да старадаўняй Беларусі і старабеларускай мовы, падкрэслена вучоным, згодна з гістарычнымі фактамі, і пра якія я нават раблю спецыяльную заўвагу на старонкі 183 маіх лекцый. Тэрміны «русь» і «рускі» я ўжываю ў адносінах да разгляду эпохі выключна для захавання точнасці гістарычнай тэрміналогіі, не ўкладаючы ў апошнюю ніякага палітычнага для сучаснага моманту смысла. Ужо мы чуем, што ёсць уже і палітычная нейкая падаплёка. Так. Магчыма, што ў падтрымку вучонага ў сакавіку 1928 года, вось злева гэты дакумент, вядомы беларускі філолаг-славіст, этнограф, фалькларыст, правадзейны член інбелкульта і Акадэміі навук СССР прафесор Еўхім Карскі ў сваім водзыве пра навуковую дзейнасць Воўк Лівановіча адзначаў, што той обнаружил солидное познание по истории русского языка и диалектологии, а также по старославянскому языку. Как уроженец Беларуси, он стал преподавателем Белорусского университета, где читал также специальные курсы по белорусскому языку и его истории. Результатом этого преподавания явились вполне научные лекции по истории белорусской мовы. На працягу 1928-30-х гадоў вышлі з друку такія даследаванні Воўка Лівановіча, як важнейшыя рысы гаворкі вёскі Татаркавіча і гаворак ваколічных вёсак, форма прошлага ў будучым, будуллі, у мове дакументаў літоўскай метрыкі, важнейшыя рысы у кансанантызме дзярэўні Татаркавіча Бабруйскага вокругу, еще к вопросу о ляжскіх чертах беларускай фанетыкі, апошняя на рускай мове і іншае. Сярод творчых і навуковых дакументаў рукапіснага архіва вучонага захоўваецца чарнавы автограф, ось злева бачым, працы форма прошлага ў будучым будуль у мове дакументаў літоўскай метрыкі. Далей. Дзякуй. Лінгвістычная дыскусія, у цэнтры якой апынуўся Воўк Лівановіч, набыла ў канцы 1920-х гадоў востры характар. Вучонага абвінавачвалі ў велікадзяржаўным шавінізме. Ён, у сваю чаргу, рэагуючы на нападкі, абвінавачваў супернікаў у спробе адарваць беларускую мову ад расейскай, у засмечанні яе паланізмамі. Ён адзначаў, што да маёй пазіцыі ў пытанні беларусізацыі, то яна ясная ўжо з таго, што вот ужо 7-й год, як я сумленна працую на карысць гэтай справы навукова і як выкладчык. Выступленне вучонага ў 1929 годзе ў Акадэміі навук БССР з дакладам пра некаторыя важнейшыя недакопы беларускай літаратурнай мовы было неадназначна сустрэта ў навуковым асяроддзі і вызвала шырокую дыскусію сярод мовазнаўцаў, якія лічылі многія палажэнні даклада памылковымі, а самого учонага абвінавачвалі нават у неэтычных паводзінах.
Усё гэта зрабіла становішча навукоўца яшчэ больш складаным. У снежні 1929 года ён быў вымушаны нават звярнуцца ў камісію па чыстцы ячэйкі КПБ БАН, дзе адзначаў, вось справа гэты дакумент, тут толькі два аркушы, але ён 3 ці 4 мае. Ён адзначаў, некаторыя таварышы, я буду так, як у дакуменце, як, напрыклад, Жылуновіч, якім не падабаецца мая ўстаноўка ў закранутых мною пытаннях нарміравання літаратурнай беларускай мовы, хочуць скампраметаваць яго даклад з палітычнага боку, не маючы на гэта ніякіх фактычных падстаў. Гэта ўжо не палеміка, але брудная, закрэслена Левановічам, тэндэнцыйная палітычная інсінуацыя, працяг той жа лініі цкавання ў адносінах не толькі да мяне, а і да некаторых іншых навуковых работнікаў, якая наглядаецца ўжо не першы год у нас на Беларусі. Прычына гэтага цкавання ў тым, што навуковыя работнікі, якія падлягаюць гэтаму цкаванню, у сваёй навуковай рабоце рэзка разыходзяцца ў пытаннях навуковай метадалогіі з тымі ідэалістычна-нацыяналістычнымі антимарксісцкімі падкрэслена установкамі, якія праводзяць у сваёй рабоце значная частка беларускіх навуковых і наогул культурных работнікаў, якія займаюць у гэтай рабоце кіруючае палажэнне. Для таго, каб камісія магла аб'ектыўна разабрацца ў тым, наколькі правільную ацэнку так паспешна даў Жылуновіч майму дакладу і наколькі з другога боку праў я, называючы гэтую ацэнку тэндэнцыёзнай палітычнай інсінуацыі, прыкладаю пры гэтым тэзісы майго дакладу. Апроч таго, прасіў бы камісію разам з партыйнай арганізацыяй БАН прыняць удзел у дыскусіі па майму дакладу. Бо мне, які заўсёды імкнуўся працаваць на карысць пралетарскай навукі, вельмі важна ведаць ацэнку гэтай работы з боку не аддзельных асоб, але ўсяе партыйнай арганізацыі тае установы, дзе я работаю ў цэлым. І было падпісана вучоны спецыяліст Інстытута мовы БАН, дацэнт Белдзяржуніверсітэта Воўк Левановіч. У склаўшыся абставінах у 1930 годзе Воўк Левановіч быў вымушаны пераехаць у Саратаў. Там ён уладкаваўся на кафедру мовазнаўства педагагічнага факультэта Саратаўскага дзяржаўнага універсітэта. Займаўся навуковай працай па агульным мовазнаўстве і рускай мове. У фондзе Воўк Левановіча, які захоўваецца у нас у бібліятэцы, асобны раздзел складаюць рабочыя планы вучонага, праграмы курсы лекцый па гісторыі рускай мовы, тэмы семінарскіх заняткаў, заўвагі на праграмы па рускай і калмыцкай мовах і іншыя дакументы часоў працы ў Саратаўскім дзяржаўным універсітэце. У 1934 годзе Воўк Левановіч быў арыштаваны, але неўзабаве вызвалены, пасля чаго пераехаў у Оренбург. Там загадаваў кафедрай рускай мовы і літаратуры ў педагагічным інстытуце. У верасні 1937 года вучоны быў зноў арыштаваны. У лютым 1938 года асуджаны за ўдзел у контррэвалюцыйнай, тэрарыстычнай і дыверсійна-шкодніцкай арганізацыі і прысуджаны да расстрэлу з канфіскацыяй маёмасці. Па адных звестках прысуд быў прыведзены ў выкананне ў тым жа годзе, а па іншых звестках жыццё яго абарвалася ў лагеры на поўначы ў 1943 годзе, як і жыццё шматлікіх іншых беспадстаўна абвінавачаных прадстаўнікоў беларускай творчай інтэлігенцыі. Але ў 1958 годзе і толькі тады ён быў рэабілітаваны. І апошні слайд. Частка рукапіснага архіва Іосіфа Васильевича Воўка Левановіча знаходзілася да 1983 года ў Інстытуце мовазнаўства Акадэміі навук. Потым архіў быў перададзены ў акадэмічную бібліятэку. Пэўная колькасць дакументаў была атрымана ў 1984 годзе ад дачкі Воўка Левановіча Ксеніі Іосіфаўны. Зараз асабісты фонд вучонага зберагаецца ў ЦНБ дан Беларусі пад нумарам 34, налічвае 171 адзінку захавання з храналагічнымі рамкамі 1918-1942 годы. У яго складзе чарнавікі навуковых прац, выпісы па мовазнаўству, матэрыялы выкладчыцкай дзейнасці,
Не шмат некаторых дакументы да біяграфіі. Гэта копія пасведчання аб заканчэнні Петраградскага універсітэта, анатаваны спісак прац біяграфічныя звесткі, копія характарыстыкі рэкамендацый Карскага, а таксама невялічкая калекцыя дакументаў, сабраная вучоным. Гэта кнігі з яго паметамі, вытрымкі з газет, часопісаў і іншых. І я запрашаю ўсіх тых наведацца ў аддзел рэдкіх кніг і рукапісаў, маючы адносіны, пісьмо ад дырэкцыі, што яны хацяць, што ёсць жаданне папрацаваць з рукапісным архівам Воўк-Лівановіча, і таксама гэта ўсё вывучыць. Дзякуй за ўвагу. Трэба адзначыць, што і сам Воўк-Ліванович таксама быў гісторыкам, таму што на той момант факультэт быў гісторыка-філалагічны. І Андрей Николаевич, доцент Белорусского державного университета. Праслухаўшы папярэдні даклад, я б хацеў бы таксама зрабіць невялічкія заўвагі, якія зараз хвіліначку. А дзе тут зараз? Я тут падрыхтаваў, ужо не рыхтаваў саму прэзентацыю, а вырашыў зрабіць толькі шэраг фотаздымкаў, якія будуць цікавы, каб для нашай тэмы. Гэта ў першую чаргу яго бацькі родныя. Гэта Василий Андреевич і Розалія Стефановна. Трэба адзначыць, што сам Воўк-Ліванович, ён рос у такой поліканфесійнай сям'і. Бацька быў праваслаўным, маці была каталічкай. Акрамя Осі, як яго звалі ў сям'і, яшчэ было 4 браціў, 4 браты і 3 сястры. Таму гэта была такая вельмі вялікая сям'я з бяднелай шляхтай беларускай. Дарэчы, захаваўся дакумент ад 30 лістапада 1900 года, згодна з якім определением правительствующего сената Иосиф Васильевич Воўк-Ліванович был признан в потомственном дворянстве с правом на внесение в дворянскую родословную книгу. Ну, але гэты факт, яго сацыяльнае паходжанне, зразумела, ў савецкія часы крыху ўжо так скрывалася. Ён пісаў, што з трудовой сем'і мелкого землероба или сын трудового землепашца. Ну, таму што шляхта сапраўды быў, бацька быў збяднелым шляхцюком, і грошай не было нават на яго выхаванне ўжо ў Бабруйскай гімназіі. Ёсць яшчэ такі вось цікавы фотаздымак, зараз тут, як это мне його переключить? Ось тут таксама здымак разом з сёстрамі старэйшымі. Ён тут таксама пазначаны, вось за спіною маці знаходзіцца Иосиф Васильевич. Ну, на гэты момант яму тут яшчэ ён вучань Бабруйскай класічнай гімназіі. Ужо шэраг звестак пра яго было сказана, таму я не буду на гэта так акцэнтаваць увагі, а толькі яшчэ прадэманструю вось гэта яго здымак вучня Бабруйскай класічнай гімназіі. Вось гэта наш Иосиф Васильевич Воўк-Ліванович. І на адваротным баку гэтага фотаздымку маецца такі надпіс: «На долгую добрую память дорогим родителям моим, родителям папе и маме от любящего их сына Иосифа Воўк-Лівановича. 23 марта 1908 года». Дарэчы, я тут в першую чаргу трэба было адзначыць, што сам я ніколі біяграфіяй Воўк-Лівановича не займаўся, але у нас, як і у вас, таксама такое значная падзея, гэта 100-гадовы юбілей як універсітэта і Інстытута беларускай культуры, ну, Акадэміі навук. І мы на працягу ўжо з 2017 года распрацоўвалі шэраг выкладчыкаў, найбольш знакамітых, выбітных, хто ў свой час працаваў у універсітэце, і мне вось даручылі займацца Воўк-Лівановичам. Ну і па гэтай прымаўцы беларускай взяўся за гуш, не кажу, што не душ, прыйшлося ўключацца ў працу, улічваючы ў першую чаргу тое, што трэба было некі рыхтаваць тэкст, які б ужо даваў бы нешта новае для чытача, а не займацца перапісваннем таго, што ўжо нарыхтавалі папярэднікі. Ну і з гэтай нагоды атрымалася папрацаваць з матэрыяламі Воўк-Лівановича студэнцкай справы яго асабістай, якая захоўваецца ў Цэнтральным гістарычным архіве
Санкт-Петербурга. Вось яшчэ гэта яго фотаздымак Ваўка Лівановича, такі вельмі прывабны. І там таксама зносіць шэраг такіх цікавых звестак, тому што ён ведае, вучыўся да рэвалюцыі працяглы час, потым пайшоўшы на фронт, вярнуўся ў універсітэт, таму справа яна такая вельмі працягнутая, ну і змяшчае вельмі шмат такіх цікавых звестак. Ну і ў дапаўненне атрымалася звязацца, знайсці ўжо внукаў Ваўка Лівановича, не внукаў, а внука Бориса Наумовича Лівановича, які жыве ў Москве зараз. Мы перыядычна з ім так ужо перапісваемся, так з ім даже сябраваліся. Ён вельмі любіць бабруйскі зефір, вось гэты наш. І я гэта ведаючы, так перыядычна му прывожу, таму што мы таксама каранямі з Бабруйшчыны. І все то, што было ў іх у хатніх архівах, яны вось паспрабавалі знайсці, вельмі зацікавіліся, што Ваўка Лівановича іх дзеда ведаюць, і пайшлі на кантакт. І вось я ездзіў таксама ў Маскву, ну і спрабаваў там нейкім чынам кантактаваць з іх прадстаўнікамі. Таксама тут жыве яшчэ і внучка у Бабруйску Іосифа Васильевича. Ну, мы таксама з ёй там перапісваліся, але за тым ковідным часам так да яе патрапіць на сённяшні дзень і не атрымалася. Ну і вось, улічваючы зараз хвіліначку, як гэта тут перавернуць. Там ёсць. Зараз. Вось гэта фотаздымак ужо часоў навучання у Петербургскім універсітэце. Гэта вось з асабістай справы фотаздымак. Ён яшчэ ёсць і крыху іншы. Гэта на гэтым метрыку, які змяшчаецца. Вось зараз хвіліначку. Вось. На яго вось асабістай залікоўцы, так, там, дзе пазначаны, якія прадметы ён здаваў падчас навучання ў Петербургскім універсітэце. Дарэчы, не толькі займаўся такім навучаннем, але і быў сакратаром, а потым і намеснікам, затем старшыні бабруйскага зямляцтва ў Петраградскім універсітэце. І там ёсць паперы, якія датычныя яго вось дабравольнага ўжо выпраўкі на фронт Першай сусветнай вайны. 4 верасня 2014 года ён написал заяву на имя ректора с текстом: «Имею честь просить ваше превосходительство переслать мои документы нотариусу для снятия с них копий, нужных мне для предоставления в Николаевское кавалерийское училище». Ён вельмі хутка, там праз 6 месяцаў скончыў гэты курс вучылішча і быў адпраўлены ў 7-й драгунскі Кінбурнскі полк. Вось гэта фотаздымак, які ён ужо даслаў падчас службы ў арміі. У горад Барысаглебск у 6-м запасным кавалерыйскім палку служыў. У 16-17 годах карнет Ваўка Ліванович прымаў удзел у баявых дзеяннях. У адным з баёў, як гэта сведчаць самі ўжо ўнукі, адзін з нямецкіх кавалерыстаў праткнуў яго пікай. І гэта, ну, задзела лёгкая, і ў выніку гэтая рана, яна дала потым ужо такое абцяжарана была, і ён захварэў плеўрытам, пасля чаго быў адпраўлены ў палтаўскі афіцэрскі шпіталь. А адтуль ужо камісаваны і выехаў да сябе на радзіму, на Бабруйшчыну. Калі ён прыехаў домой, ну, як ён пісаў у сваіх успамінах, мяне захапіла нямецка-польская акупацыя. У той жа час, вось, у ненадрукаваных да сённяшняга часу успамінах ён зазначаў на рускай мове: «Заинтересовался я белорусской историей, менавіта вось у гэты час, и языком только со времени войны с поляками, когда встал вопрос перед каждым белорусом, очутившимся на оккупированной территории, вопрос о том, что лучше: ополячиться ли, или же в противовес тенденции Польши инкорпорировать Белоруссию как политически, так и культурно-национально, развивать белорусскую культуру, как средство оставить массу трудящихся белорусов хозяевами на их земле. Теперь, однако, я совершенно искренне готов служить делу строительства культуры родного края». Вось в этих экстремальных обставинах ён себе подштурхнул его до вывучения
і у тым ліку гісторыі беларускай мовы. Вось гэты здымак, на ім ужо, акрамя Иосифа Васильевича, змешчана яго жонка Лариса Григорьевна Лукашевич. Яна была сама, нарадзілася ў Клецку у сям'і святара, скончыла Клецкую гімназію, потым навучалася ў Мінску, дзе атрымала дыплом выкладчыка малодшых класаў і зноў вярнулася ў Клецк. І ў Клецку яны і пазнаёміліся з Иосифом Васильевичем. Ад брака ў іх было народжана дзве дачкі, Ксенія і Леоніла, адна з 1921 года, другая 1925. Ну і захаваліся таксама ўспаміны жонкі аб тым, як пазнаёміліся Иосиф Васильевич з Ларисой Григорьевной. На русской мове яны былі надрукаваны. Я пришла на спектакль, но оказалось, что мое место по билету занято. Мне дали другой стул. Мое место было занято новым преподавателем, с которым меня познакомили. В дальнейшем мы встречались в учительской. Мы наблюдали друг за другом. Я все больше убеждалась в том, что Иосиф Васильевич целеустремленный, порядочный человек. И он все больше оказывал мне внимание. После школьных занятий мы часто гуляли по окрестной дороге. Однажды он снял с меня легкий шарф и просил обвязать им его руку. После этого он встал на колени, сказав: «Теперь я ваш рыцарь, и я прошу вашей руки». Я подала руку, и он поцеловал ее. С этих пор он стал называть меня по имени, но на «вы». Так было до самой свадьбы. Ну и уже по просьбе старейшей сестры маладажоны переехали в Бобруйск и где смогли вельмі хутка уладкавацца на выкладчыцкую працу. Але доўга тут не атрымалася нейкім чынам, умоўна кажучы, пацешыцца так маладым, таму што Иосиф Васильевич быў мабілізаваны ўжо ў чырвоную армію, аб гэтым мы таксама сёння гаварылі, і знаходзіўся на розных пасадах і як выкладчык ужо на гэтых курсах до 22 года. У сваіх успамінах ён пісаў, што увесь час, жадаючы звярнуцца да навуковай працы, і фактычна на працягу усіх гэтых 8 гадоў, не меўшы магчымасці ёй грунтоўна заняцца, я ўрэшце пасля звальнення ад вайсковай службы атрымаў гэтую магчымасць. Вось, дарэчы, таксама такі дакумент, які дазваляў яму перамяшчацца па тэрыторыі, якая часова знаходзілася пад кантролем польскіх уладаў. І у асабістай студэнцкай справе ляжыць пісьмо, напісанае рукой Ігнатовскага Всеволода Макаровича з просьбай прыняць Вовка Левановича, аднавіць у статусе студэнта Петербургского універсітэта з шэрагам прапаноў, каб прадаставіць яму там место, дзе ён мог бы жыць, там, стыпендыю, ну і гэтак далей. І Вовк Леванович працягнуў вучобу, і толькі ўжо ў маі 1923 года, калі яму было 31 год, ён змог скончыць універсітэт, атрымаўшы ўжо вышэйшую адукацыю. Як успамінала жонка, якая таксама некаторы час знаходзілася з ім у Петербургу, ну, у Ленінградзе ў той час, Петраградзе, прафесара, якім ён здаваў залікі, там экзамены, яны вельмі любілі казаць Вовку Левановичу: вы здаёце экзамены, как пироги печете. То есть ён быў вельмі такі апантаны да вучобы, здольны да вучобы чалавек, што яго вельмі хутка ўсё атрымоўвалася. Пасля заканчэння ўжо універсітэта ён вярнуўся ў Мінск і пачаў вось гэтую шукаць магчымасць, каб уладкавацца у Беларускі дзяржаўны універсітэт. Дарэчы, сам Лёсік, які быў па сутнасці адзіным выкладчыкам беларускай мовы ва універсітэце, ён быў абцяжараны нагрузкай вялікай і сам прасіў у праўленне універсітэта, каб знайшоўся той чалавек, які мог бы дапамагаць яму з гэтай вялікай колькасцю гадзін. І з'яўленне Вовка Левановича павінна было гэту праблему вырашыць. Была спецыяльна створана літаратурная прадметная камісія у
кастрычніку 24 года на ёй кіраваў профессор Замотин, і яны пачалі рассматривать ужо отзывы, якія прывёз з сабой Воўк Леванович, і саму аўтабіяграфію. Комиссия по выніках этой працы постановила, принимая во внимание серьезную научную подготовку Волка Левановича и положительный отзыв о нем Петуховича, поддержанный преподавателем Лёсиком, признать кандидатуру Волка Левановича очень желательно и просить деканат и правление об утверждении его в указанной должности. Волк Леванович обязан начать чтение курса по истории белорусского языка не позднее 1 февраля 2024 года, и, что самое цікавое, и обязательно на белорусском языке. Ну, пасля 1 лютага 2024 года была зноў собрана вялікая колькасць навукоўцаў універсітэта, дзе выступаў сам Воўк Леванович з такой, ну, характэрнай для класічных універсітэтаў формай працы, як проведение легенд. Это правом читання лекций. І лекцыя гэта была першая, она прысвечана гістарычнаму вывучэнню беларускай мовы у славянскай філалогіі. Там прысутнічалі не толькі філолагі, лінгвісты на гэтай лекцыі, былі там і гісторык перцаў, культуразнаўца Шчекаціхін, напрыклад. Прысутнічаў на гэтай лекцыі Якуб Колас, гісторык Друшчыц, эканаміст Герцык, лінгвіст Земель, азбукі, ну і гэтак далей. Ну і ўжо на гэтай лекцыі атрымаўся невялічкі канфлікт разам з Лёсікам, які быў, які стаў яго вінаваціць у неведанні беларускай мовы. Ну і па сутнасці мы, як адзначыў сучасны беларускі даследчык Ціхан Чарнякевіч, сутыкнуліся з двумя школамі у вывучэнні беларускай мовы. Гэта была яшчэ та рэвалюцыйная школа і маладая вось такая школа, якой першы кіраваў Карскі, мовна кажучы, так, а другой вось сам Язэп Лёсік. І атрымаўся невялічкі канфлікт, які вось паступова толькі нагнятаўся за весь час працы самого Воўка Левановича ва універсітэце аж до 1930 года. Потым ужо падчас следственных мерапрыемстваў у ГПУ БСР, калі паказанні даваў сам Лёсік, ён адзначаў: студенты не раз бойкотировали Волка Левановича и поддерживали мою дискуссию с Левановичем в Советской Беларуси, но всякий раз они терпели поражение. Леванович оставался на месте, а студенты должны были слушать его лекции, сдавать ему зачет. Само по себе направление, возглавляемое Левановичем и группой русской профессуры, что морально его поддерживало, было скрытым, замаскированным русификаторством. Мы знали, что это понимают и в партии, но оно было крайне опасно для нас, когда обнаружилась наша нацдемовская сущность. Последним звеном этой борьбы была лингвистическая дискуссия в Академии наук, налаженная кафедрой марксизма и ленинизма в начале этого 1930 года. В этой дискуссии наши карты раскрыли. Разоблачен был Леванович как русификатор. Обнаружено было и наше контрреволюционное лицо, о чем писалось и в газетах. Сам Иосиф Васильевич по поводу этих обвинувачений в русификаторстве заўсёды адзначаў, что до моей позиции у пытанні беларусізацыі, то яна ясная ўжо з таго, что вот ужо 7-й год я як сумленна працую на карысць гэтай справы навукова і як выкладчык. Вось гэта быў яго аргумент супраць тых, хто на яго нападаў. Ну, што яшчэ можна адзначыць вось, дарэчы, сам вячэрняе аддзяленне рабочага факультэта БДУ. Ён вось тут сядзіць з самага краю, Воўк Леванович, тут яго бачна, можа тут на экране будзе значна лепш. Гэта таксама адзін з невялікай колькасці здымкаў, якія захаваліся і нават у нас у музеі гісторыі Беларускага дзяржаўнага універсітэта, у нацыянальным архіве Рэспублікі Беларусь у яго асабістай справе фотаздымкаў няма, там ёсць толькі пасведчанне яго.
Что там яшчэ зараз? Ну, вось гэты фотаздымак мы ўжо сёння тут дэманстравалі, які захоўваецца ў аддзеле рукапісаў. Гэта ўжо фотаздымак больш позняга перыяду, пасля яго ад'езду ў Саратаў, хутчэй за ўсё. Хто разам з ім сфотаграфаваны, невядома. Але на што б яшчэ звярнуў увагу, кажучы пра вось беларускі перыяд творчасці Воўка Лівановіча. Ну, у папярэднім дакладзе было значана, што Воўк Лівановіч вельмі шмат працаваў, вельмі шмат выдаваў артыкулаў, удзельнічаў у працы акадэмічнай канферэнцыі, там, у навуковых гуртках, ва універсітэце, в інстытуце беларускай культуры. Але я бы хацеў звярнуць увагу на одну такую важную акалічнасць. Гэта на пісьмо из правления Белорусского державного университета управления коммунальной гаспадарки Минского окружного районного выканаўчага комитета. У нем отзначалось, что на русской мове Воўк Ліванович, как научный сотрудник, занятый научно-исследовательской работой, занимается упомянутой работой в тех квартирных условиях, в которых живет в данный момент. Со своей семьей, которая состоит из 5 особ, он вынужден размещаться на площади в 7 квадратных сажен. Ну, на сучасный переводить это на сучасные меры площади, это 12, ну, амаль 13 метров квадратных. При такой малой площади и отсутствия кухни он вынужден заниматься всегда в атмосфере тесноты, постоянного движения, разговора и шума. Але нават не гледзячы на такія вось вельмі нязручныя умовы для працы, Воўк Ліванович заўсёды быў вельмі рады гасцям. Па успамінах жонкі, за часы працы ў БДУ Іосиф Васильевич вельмі пасябраваў з Нікольскім, ужо узгаданым, Вознесенскім і Петуховичем. Лариса Григорьевна вспоминала, что калі яны збіраліся разом, то разговоры, ну, все были только на науковые темы. Она, характеризуючи мужа, она отзначала, что он настолько был предан науке, что, не смущаясь, говорил мне: «Ларочка, ты не обижайся, что я больше отдаю внимание науке, чем своей семье». Я не обижалась и предоставляла ему все условия для успешной его работы. Все хозяйство по дому я взяла на себя. Это з успамінаў ужо жонкі. Не гледзячы на вось такі вось складавіты перыяд яго творчасці Воўка Лівановіча, у 30-м годзе ён вымушаны быў напісаць заяву аб звальненні. І ў заяве адзначалася, што з прычыны неабходнасці па сямейных абставінах выехаць з Менску на тэрмін няпэўнай прадоўжанасці пасля сканчэння мною заняткаў гэтага навучальнага года прашу аслабаніць мяне ад займаемай у Беладзяржаўным універсітэце пасады. Гэтую заяву падпісаў выконваючы абавязкі рэктара Самуіл Вальфсон, ну, вядомы таксама філосаф тагачасны. І згодна з ім з 1 чэрвеня 1930 года Воўк Ліванович ужо ва універсітэце не працаваў. Апошняя яго была праца, якая была, ну, і па беларускай тэматыцы прысвечаная, гэта артыкул, узгаданы «Еще к вопросу о ляжских чертах беларускай фонетики». Пасля звальнення Воўк Ліванович пераехаў у Саратаў. Дарэчы, рэктарам у той час Саратаўскага універсітэта быў таксама былы прарэктар Беларускага дзяржаўнага універсітэта, які таксама вымушаны быў з'ехаць у 25-м годзе. Это быў Саламон Захарович Каценбогін. Ну, вероятно, что яны, ну, неким чынам сутыкаліся тут яшчэ ў Беларусі, і ён быў прыняты там на пасаду першапачаткова як загадчык аддзела рэдкіх кніг і рукапісаў Саратаўскага універсітэта, а потым перайшоў ужо на пасаду загадчыка кафедры общего русского языкознания педагагічнага факультэта. У дачыненні да апошніх гадоў ужо жыцця Воўка Лівановіча адзначу, што вось гэтая версія аб тым, што ён скончыў сваё жыццё ў 42-43 годзе, ну, яна ўжо абвяргаецца нават унукамі, таму што гэта ў першую чаргу было важна для іх, для жонкі, умоўна кажучы, праектаваць у
в галаве, што яшчэ існуе нейкі шанец на тое, што Воўк Леванович Иосиф Васильевич недзе жывы, ён вернецца, і таму калі трапляліся нейкія людзі, якія сябравалі з жонкай, ведалі Иосифа Васильевича, яны заўсёды нейкім чынам казалі там па нейкіх чутках, што вось мы бачылі, таму мовна кажучы, што нават была такая версія, што ён там перапрануўшыся на нейкі сеў паром і пераехаў ужо ў нейкія Злучаныя Штаты Амерыкі, адтуль і знаходзіцца там. І вось чакае магчымасці, каб вывезці самі. Але па матэрыялах ужо управлення ФСБ России по Оренбургской области 17 верасня ён быў 37 года ён быў арыштаваны, і 2 февраля 2 лютого, прабачце, 38 года выязной сессии военной коллегии Верховного суда быў асуджаны за удзел у контррэвалюцыйнай, тэрарыстычнай і дыверсійна-шкодніцкай арганізацыі. І ў гэты ж дзень быў расстраляны. Адкуль тая контррэвалюцыйная дзейнасць? У свой час Віталій Скалабан, вядомы гісторык, друкаваў артыкул, у якім былі змешчаны звесткі аб тым, што адзін з бліжэйшых родзічаў Воўк Левановича, ён займаўся бандытызмам у часы польска-савецкай вайны, і, умоўна кажучы, цень падаў і на самого Иосифа Васильевича. Гэта было дастатковым, каб распачаць нейкую справу у дачыненні да яго. У 58 годзе ён ужо быў рэабілітаваны, месца пахавання яго да сённяшняга часу невядома. У свой час, у 70-е гады, было пісьмо з Інстытута мовазнаўства у жонцы з прапановай аб тым, што у інстытуце збіраюцца матэрыялы, каб надрукаваць, там, умоўна кажучы, працы Воўк Левановича, і таму мы звяртаемся да вас, паважаная Ларыса, з прапановай, каб вы прадставілі пэўныя матэрыялы. Але прайшло ўжо 50 год, так, і да сённяшняга часу мы толькі сустракаемся. Тут ведаем, што ёсць пэўныя дакументы у цэнтральнай навуковай бібліятэцы, у нацыянальным архіве. І моя прапанова таксама была агучана яшчэ мінулым годам. Я хадзіў да дэкана філалагічнага факультэта, спрапануў, давайте зробім да 130-годдзя невялікую такую кніжку, прысвечаную Воўк Левановичу, там будзе біяграфічныя звесткі. Надрукуем шэраг яго малавядомых прац, якія зараз ужо бібліяграфічная рэдкасць. Там змесцім яшчэ нейкія матэрыялы, дакументы з яго, фотаздымкі, ўсё тое, што было напрацавана мною. Але філалагічны факультэт бокам і адышоў у старонку. Таму на сённяшні дзень тое, што нават сёння адбываецца, гэта ўжо цудоўна, таму што мы памятаем пра асобу Воўк Левановича, уже нават не ўлічваючы, мне як філолагу вельмі цяжка казаць, наколькі яго вялікі ўнёсак у вывучэнне беларускай мовы, але я яго больш разумею з пазіцыі таго часу, які ён жыў, і гэта вельмі складана было б не толькі для Воўка Левановича, для любога чалавека, які б займаў такую актыўную пазіцыю, не толькі ў навуцы, але і ў грамадзянскім жыцці. Дзякуй за ўвагу. Пытанне. Так. А вот это документы, я разумею, что подоздатки это з ленинградских студэнцкага дела, а вот успаміны. Жонкі яго успаміны, яны дзе знаходзяцца? Яны знаходзяцца ўнука. У іх ёсць такі хатні архіў, але ён не апрацаваны, ён там... А якім чынам яны там трапілі, да яго не ведама? Потому что калі Ксенія аддавала, што не было гэтых дакументаў, ці яны для сябе? У першую чаргу было ж две дачкі, Ксенія і Леаніла, можа частка асабіста архіва ўжо дзеда, там, ці бацькі, яна знаходзілася ў двух дачок. Таму першая перадала, другая оставила при сабе, але я не скажу, што там такія дакументы, якія характарызуюць яго як навукоўца. Там у першую чаргу дакументы
Успаміны ёсць, так, вось, яны таксама не адрэдагаваныя, часткова успаміны, мы вось сёння не прысутнічае Олег Іванович Малюгін, надрукавалі ў навуковым часопісе нашого універсітэта. Там таксама такія цікавыя рэчы пра яго беларускі перыяд працы. Але сістэматызаваць гэта ўсё, ну, у выглядзе вось адной гэтай кнігі было б вельмі цудоўна, але на сённяшні момант бачыць такой магчымасці няма. Я таксама запытваўся, каб яны хоць нейкі дакументик пакінулі для нашага музея там, але на сённяшні дзень яны казалі, што ну пакуль гэта яшчэ пусть захоўваецца. Яны яшчэ не гатовы з гэтым перадаць. Падтрымлівайце з імі сувязі і можа нешта і ў бібліятэку да яго архіва. Я згодны перадаваць не толькі, каб гэта ляжало ва універсітэце. Галоўна, каб гэта вярнулася на радзіму. І ўжо тут захоўвалася, і мы ведалі, што гэта ёсць магчымасць прыйсці папрацаваць гэты матэрыял. Таму што падчас вось гэтай нашай працы над гэтым пяцікніжжем, моўна кажучы, як мы его называем, па інтэлектуалам беларускай навукі, мне давялося яшчэ займацца і там вядомым заолагам Федзюшын, які таксама працаваў у Інбелкульце. І зноў жа знайшлася яго ўнучка, і там таксама захоўваюцца цікавыя матэрыялы. Прыйшлося папрацаваць з сацыолагам Каценбогеном. У Германії знаходзіцца жыве яго ўнук, у Петербургу жыве ўнучка. І таксама ўсё в такіх паездках нешта збіраецца. Я ўсіх прасіў, каб перадавайце, калі ласка, не мне асабіста там у шафу, а у пэўнай інстанцыі. Ну, яны вельмі так са скрыпам ідуць на я прапаную. Беларуская дыахранічная лексікаграфія, як вядома, асацыюецца ў першую чаргу з гістарычным слоўнікам беларускай мовы, выданне якога было завершана ў 2017 годзе і ў 37 выпусках якога лексікаграфічную рэпрэзентацыю атрымалі прыблізна 75 тысяч слоў старабеларускай літаратурна-пісьмовай мовы. Ідэя ж аб неабходнасці упарадкавання і тлумачэння слоўнага запасу старабеларускай літаратурна-пісьмовай мовы ўзнікла і пачала развівацца ўжо ў другой палове 19 стагоддзя, і ў гэты час былі падрыхтаваныя наступныя слоўнікі. Першы слоўнік гэта слоўнік Івана Насловіча, ён вядома, што ён захоўваецца ў рукапісе, таксама, канешне, у перспектыве гэтай рукапіс трэба было б неякім чынам увесці у шырокі навуковы зварот. І два яшчэ слоўнікі, гэта слоўнік Івана Навіцкага і Мікіты Гарбачэўскага, яны былі апублікаваны. Аднак адметнасцю гэтых слоўнікаў з'яўляецца тое, што ў іх аб'ектам лексікаграфавання ў першую чаргу стала лексіка помнікаў дзелавога зместу. У 20-е гады 20-го стагоддзя пра мэтазгоднасць падрыхтоўкі гістарычнага слоўніка беларускай мовы гаварылі многія вучоныя. Тут у першую чаргу трэба згадаць наступны слайд Яўфіма Фёдоровича Карскага, які ў артыкуле «Што предстоит сделать по беларускаму языку і літаратуре», надрукаваным у 1921 годзе, ён пералічыў пэўныя крыніцы, у якіх у той ці іншай ступені прадстаўлены ужо апрацаваны слоўны склад старабеларускай літаратурна-пісьмовай мовы, назваў свае працы, але пры гэтым ён сказаў, што тут яны вельмі далёкія ад належнай паўнаты. І ён сказаў, што укладанне слоўніка беларускай мовы 13-17 стагоддзя з'яўляецца задачай больш ці менш аддаленай будучыні, і выканаць яе здавальняючы можа толькі якая-небудзь навуковая установа. На яго меркаванне наяўны фактычны матэрыял трэба супаставіць з матэрыялам помнікаў, якія ўзніклі на тэрыторыі Маларусіі, а таксама з польскамоўнымі тэкстамі. Па сведчанні Віктара Баркоўскага, на другой старонцы выпуску 1 тома 2 беларусаў захаваўся план работы Карскага, і з якога зразумела, што працягам беларусаў павінен быць том 4, у якім будзе прадстаўлены слоўнік сучаснай беларускай мовы і слоўнік, як ён напісаў, заходнярускай мовы. Пазней, наступны слайд, пазней у рэцэнзіі на гістарычны слоўнік пад рэдакцыяй Яўгена Цімчанкі Карскі выказаў меркаванне аб магчымасці падрыхтаваць вучонымі Акадэміі навук Беларусі і Украіны адзін гістарычны слоўнік. Альбо, калі гэта ідэя прынята не будзе, распрацаваць асобныя спісы і аўтараў, якія будуць адносіцца альбо
да гістарычнага слоўніка беларускай мовы альбо да гістарычнага слоўніка украінскай мовы. Алексей Иванович Соболевский, русский филолог, у 1925 годзе у дакладной запісы аб складанні слоўнікаў, наступны слайд, старажытна-рускай і рускай мовы, з якіх пачалася картатэка вядомага нам словаря русского языка 11-18 веков, прапанаваў арганізаваць пры аддзяленні рускай мовы і славеснасці камісію па зборы слоўнікавых матэрыялаў з цэнтрам у Петербургу і ажыццяўляць збор лінгвістычных даных па 4 напрамках. І адзін з напрамкаў, як ён напісаў, гэта збор матэрыялаў для слоўніка старой мовы польска-літоўскай Русі па помніках літаратуры, заканадаўства, арыгінальных і перакладных 14-17 стагоддзяў. Пра неабходнасць стварэння гістарычнага слоўніка гаварылі і гісторыкі, у прыватнасці Пічэта, Владимир Пічэта, правазнаўца Леў Акіншевіч, пісьменнік Владимир Дубоўка, у розны час. За стварэннем Інстытута беларускай культуры пытанні навуковага асэнсавання і даследавання беларускай мовы пачалі займаць дамінуючае месца. Так, у дакладзе наркама асветы Антона Баліцкага было падкрэслена, што галоўная работа супрацоўнікаў заключалася ў апрацоўцы беларускай літаратурнай мовы, беларускай навуковай тэрміналогіі, падрыхтоўцы параўнальнага руска-беларускага слоўніка. У 1926 годзе на акадэмічнай канферэнцыі па рэформе беларускага правапісу і азбукі Сцяпан Некрашевіч у дакладзе «Сучасны стан вывучэння беларускай мовы» ахарактарызаваў дасягненні ў галіне гістарычнага мовазнаўства і таксама звярнуў увагу на неабходнасць стварэння гістарычнага слоўніка беларускай мовы і падкрэсліў яго практычную вартасць, як ён напісаў, ва ўмовах апрацавання беларускай мовы. Вучоны адзначыў, што слоўнік павінен адлюстраваць лексіку старажытных беларускіх помнікаў, і ён павінен адрознівацца ад слоўніка Ізмаіла Сразнеўскага і ад слоўніка Яўгена Цімчанкі. У 1927-1928 годзе дакумент, у дакладзе аб рабоце Інстытута беларускай культуры адзначалася, што ў 1927-1928 годзе у клас філалогіі уваходзілі 3 мовазнаўчыя кафедры, і адна з іх была кафедра гісторыі беларускай мовы з камісіяй па ўкладанні гістарычнага слоўніка беларускай мовы. Наступны, по-моему, слайд буде. Так. Задачы кафедры былі сфармуляваны наступным чынам. Выясніць, дзе і якія ёсць пісьмовыя помнікі беларускай мовы, выдаць альбо перавыдаць некаторыя помнікі, якія найбольш такія каштоўныя для беларускай мовы, скласці гістарычны слоўнік беларускай мовы, арганізаваць работу па вывучэнні мовы старых помнікаў, выясніць генетычную сувязь паміж беларускай і суседнімі славянскімі мовамі. Таксама у гэтым дакуменце указвалася колькасць супрацоўнікаў. І што цікава, планавалася з кожным годам штат павялічваць. Таксама указвалася і колькасць выдаткаў, якія там планавалася на пэўны від дзейнасці, і таксама гэтыя выдаткі з кожным годам былі павялічаны. Напрыклад, калі мы будзем гаварыць пра камісію па ўкладанні гістарычнага слоўніка беларускай мовы, то яна была зусім малаколькасная, складалася са старшыні па сумяшчальніцтве, сакратара, аднаго супрацоўніка на 0,5 стаўкі. Гэта ў 27-28 годах. Меркавалася, што ў 31-32 годах і 32-33 годах штат будзе павялічаны на 0,5 стаўкі адпаведна. І названы выдаткі, якія прызначаліся для гэтай камісіі. Напрыклад, на выданне прац у 28-29 годах патрабавалася сума ў памеры 560 рублёў, але яна ўжо павінна была вырасці да 960 рублёў у 32-33 годах у сувязі з выданнем слоўніка, гістарычнага слоўніка беларускай мовы. Такім чынам, лічыцца, што праца над гістарычным слоўнікам беларускай мовы пачалася ў 1927 годзе. Старшынёй камісіі з'яўляўся Мікалай Дурнаво, а сакратаром Іосиф Васильевич Воўк-Ліванович. Да прыезду Мікалая Дурнаво з Чэхіі абавязкі старшыні выконваў Сцяпан Некрашевіч.
На першым пасяджэнні камісіі 27 кастрычніка 1927 года быў заслуханы даклад Воўка Лівановіча над планам працы над гістарычным слоўнікам беларускай мовы. Пасля гэтага даклада была прынята нават спецыяльная пастанова, паводле якой у першую чаргу трэба было апрацоўваць такія помнікі, як статут Вялікага княства Літоўскага 1588 года, аднак ён называўся тады больш такой вядомай назвай Літоўскі статут 1588 года, Евангелие Цяпінскага і Евангелие Каліста. Воўкам Лівановічам была падрыхтавана і спецыяльная інструкцыя па працы над гістарычным слоўнікам беларускай мовы. Потым ужо ў 1929 годзе яна была апублікавана пад назвай «Аб прынцыпах і метадах укладання гістарычнага слоўніка беларускай мовы». Гэта інструкцыя складаецца з некалькіх пунктаў. Першы пункт – гэта уступныя заўвагі. У ім тут абгрунтоўваецца неабходнасць стварэння слоўніка і гаворыцца, што ён будзе мець значэнне не толькі для мэт спецыяльна навуковых, але і для практыкі, цытата, усяго культурнага будаўніцтва. На карысць гэтага Іосиф Васильевич прыводзіў наступныя доказы, но яны цалкам слушныя і сёння. Гістарычны слоўнік павінен даць гісторыю беларускага слова, як кожнага паасобна, так і малюнак эвалюцыі слоўнага запасу беларускай літаратурнай мовы ў цэлым ад пачатку да 18 веку. Гэты запас, сістэматызаваны ў гістарычным слоўніку, дасць багацейшы матэрыял вялізнай каштоўнасці ў першую чаргу для беларускага мовазнаўства, а затым і для параўнальнага славянскага мовазнаўства наогул. Гістарычны слоўнік праілюструе ўплывы культур на беларускую культуру, прадаставіць багаты і каштоўны, прычым упарадкаваны матэрыял для стварэння этымалагічнага слоўніка беларускай мовы, для так званай лінгвістычнай палеанталогіі, якая сваім параўнальна-лінгвістычным аналізам дапамагае археалогіі і параўнальнай этналогіі аднавіць малюнак гісторыі культуры як матэрыяльнай, так і духоўнай беларускага народа. І слоўнік будзе з'яўляцца дапаможнікам пры чытанні даўняй беларускай літаратуры. Пры адборы крыніц слоўніка, крыніц для гістарычнага слоўніка дамінуючым быў прызнаны тэрытарыяльны крытэрый. Дарэчы, як і ўжо пры стварэнні гістарычнага слоўніка у другой палове 20 стагоддзя. Усе крыніцы слоўніка Воўкам Лівановічам былі размеркаваны на наступныя групы. Назад вы іх бачыце. Гэта помнікі урадавай альбо актавай мовы, гэта юрыдычныя кодексы, летапісы, аповесці свецкага зместу і кнігі рэлігійна-павучальнага характару. Планавалася ахарактарызаваць кожны з помнікаў, які будзе з'яўляцца крыніцай слоўніка, па пэўнай схеме. У прыватнасці трэба было вызначыць, да якой катэгорыі адносіцца помнік, рукапісны ён ці друкаваны, калі быў створаны, дзе захоўваецца, якія ёсць выданні помніка, як ён апрацоўваўся мовазнаўцамі. То есть усіх тут 11 пунктаў, і паводле гэтых 11 пунктаў планавалася помнікі распісваць. Наступная, калі ласка. У раздзеле 3 метад і тэхніка працы адзначаецца, што яны былі заснаваны на трохступеньчатай сістэме, якая ў свой час была прапанавана Бадуінам де Куртане і выкарыстоўвалася пры складанні слоўніка старапольскага. Гэты спосаб быў прызнаны як такі асноўны, паколькі ён дазваляў максімальна дакладна прадставіць слоўнікавы запас таго ці іншага помніка. Значыць, на першай ступені, давайте картку покажем першай ступені, вось як выглядала картка першай ступені. Значыць, спачатку на картцы пазначаўся альбо прастаўляўся штэмпелем алфавіт, выпісвалася або наклейвалася пэўная цытата з тэксту, потым рабілася яго пашпартызацыя, рабіўся падлік слоў на адпаведную літару, як мы бачым. Так, потым словы адбіраліся на кожную літару, прычым адбіраліся так, каб было паказана іх значэнне, выпісваліся прыклады, і потым ужо
пачыналася праца на другой ступені. Ствараліся так званыя картачныя слоўнікі пэўнага помніка. То есть ствараўся на другой ступені слоўнік пэўнага помніка, і ўжо на трэцяй ступені картачныя слоўнікі пэўнага помніка аб'ядноўваліся у адзін слоўнік, так званы павінны былі аб'яднацца у адзін слоўнік, гістарычны слоўнік беларускай мовы. Там ужо рабіліся пэўныя рэдактарскія праўкі. І планавалася, што пасля таго ўжо будзе слоўнік выдавацца. Вок Ліванович напісаў, што работа па складанні картачных слоўнікаў асобных помнікаў ёсць галоўнейшая і самая важная з усіх работ па гістарычным слоўніку. Так, інструкцыя, прапанаваная Вокам Лівановичам, была зацверджана 4 лютага 1928 года. Вучоныя меркавалі правільна, што праца над гістарычным слоўнікам будзе працяглай, таму прынялі рашэнне па меры укладання слоўнікаў па асобных помнікаў друкаваць іх асобнымі выданнямі. І паводле прапанаваных метадаў з лістапада 1927 года пачалі весці распіску Евангелія Каліста і статута 1588 года. Вок Ліванович актыўна працаваў у бібліятэках, напрыклад, у Беларускай дзяржаўнай бібліятэцы, у Беларускім дзяржаўным музеі з мэтай выяўлення старабеларускіх рукапісных і друкаваных помнікаў. І ён аб гэтым зрабіў адпаведны даклад 10 снежня 1927 года. Вядома таксама, што Вок Ліванович перапісваўся з Яўгенам Цімчанкам, які ўзначальваў камісію па падрыхтоўцы гістарычнага слоўніка ўкраінскай мовы, на прадмет размежавання беларускіх і украінскіх помнікаў як крыніц гістарычных слоўнікаў беларускай і украінскай мовы. Таксама ён працаваў і ў бібліятэках Расіі. Напрыклад, ёсць справаздача ад 12 снежня 1927 года, калі у справе па Беларускім дзяржаўным універсітэце. Таксама у 1928-29 годах ён працаваў у расійскай публічнай бібліятэцы і бібліятэцы Акадэміі навук СССР, і вынікі работы вучонага ў названых бібліятэках адлюстраваны ў артыкуле «Кароткія увагі пра некаторыя помнікі беларускай мовы ў Ленінградзе», які гэты артыкул быў апублікаваны ў запісках аддзела гуманітарных навук у 1929 годзе. Разумеючы, што вялікая колькасць беларускіх помнікаў знаходзіцца за межамі Беларусі, у тым ліку ў Расіі, Сцяпан Некрашевіч прапанаваў арганізаваць распісванне даўніх помнікаў, якія знаходзяцца на прыватнасці ў Маскве і Ленінградзе, навуковымі працаўнікамі беларусамі, то есть якія па паходжанні з'яўляюцца беларусамі. Такую працу пагадзіліся выконваць навуковыя супрацоўнікі бібліятэкі Акадэміі навук СССР пад прозвішчамі Арасімовіч і Жуковіч, дацэнт Ленінградскага універсітэта Пушкарэвіч. Аднак пазней ад гэтай ідэі прыйшлося адмовіцца, як адзначана ў бюлетэні нумар 2 Інбелькульта, паколькі стала зразумела, цытата, наколькі малымі сродкамі валодала камісія. І пачалі апрацоўваць толькі тыя помнікі, якія знаходзяцца ў бібліятэках Мінска. Вядома таксама, што ў 1928 годзе назад у камісію паступіла 24 190 картак першай ступені, поўнасцю было распісана Евангелие Каліста. Нават адзначалася, што ў хуткім часе будзе скончана распісванне метрыкі Вялікага княства Літоўскага і беларускіх летапісаў. Аднак дзе вось гэта картатэка сёння знаходзіцца, лёс гэтай картатэкі нам невядомы. І паводле Аркадзія Іосифавіча Жураўскага работа працягвалася яшчэ пэўны час над гістарычным слоўнікам, аднак была спынена ў 1929 годзе. Такім чынам, прыведзеныя звесткі сведчаць, што ў 20-е гады 20-го стагоддзя вучонымі усведамлялася неабходнасць стварэння гістарычнага слоўніка беларускай мовы. Як відаць, у гэтым кірунку была праведзена пэўная падрыхтоўка, у якой, безумоўна, важная роля належыць Іосифу Васильевичу Воку Лівановичу. Быў распачаты збор фактычнага матэрыялу. Вучоныя, акрамя таго, і зрабілі лінгвістычнае апісанне шэрага помнікаў.
Аднак па прычыне неспрыяльных сацыяльна-палітычных абставін запланаванае ажыццёўлена не было. І зноў жа, як напісаў Аркадій Осіпович Жураўскі, работа была спынена ў пачатковай сваёй стадыі і была толькі ўзноўлена у канцы 50-х, пачатку 60-х гадоў, калі ва ўсходнеславянскім мовазнаўстве ажывілася работа па гістарычнай лексікаграфіі. І ў аддзеле гісторыі беларускай мовы пад кіраўніцтвам Аркадія Осіповича Жураўскага і потым Александра Мікалаевича Тулыкі вялася работа над стварэннем гістарычнага слоўніка беларускай мовы, выданне якога было завершана ў 2017 годзе. Дзякую вялікі. Шановне господарство, я спочатку думала, конечно, зусім по-іншаму побудаваць сваё выступленне, але пачуўшы зараз, ну вот сёння столькі гістарычных менавіта звестак, да, пра Волка Лівановича, асабліва, што вот, значит, Андрей Миколаевич сказал, што арыштаваны ён быў 17 верасня 37 года, так, 17 верасня. Значит, але вот рыхтуючы, значит, сённяшняе выступленне, я знайшла матэрыял. Ён быў, значит, надрукаваны, это аўтар Алесь Лукашук, часовец спадчына 96 год, нумар 3. Матэрыял пад назвай «Мова гарыць». Дык вось, 3 чэрвеня 1937 году, так, выйшаў сумна вядомы загад нумар 33 галоўліка БССР. Так, ён выйшаў пад назвай «Спіс літаратуры, якая падлягае канфіскацыі з бібліятэк грамадскага карыстання, навучальных установаў і кнігагандлю». І вось, значит, гэты загад быў вельмі змястоўны, таму што ён заняў 111 сторонак, то бок спіс кніг, якія павінны былі быць вынуты і знішчаны, да, заняў 111 сторонак. І прычым, значит, гэты загад галоўліту, ён тычыўся так званых шкодных кніжак, выдадзеных у РСФСР, БССР і УССР. Так? Ну, то бок, вось, Расія, Беларусь, Украіна. Прычым, значит, на ўсіх мовах, якія былі вядомыя, ну, якія ўжываліся на тых тэрыторыях, значит, па-расейску, па-беларуску, па-украінску, а таксама на яўрэйскай мове, польскай, армянскай, адыгейскай, таджыкскай, ну, карацей, я ўжо не буду пералічаць, карацей, ну, на ўсіх мовах, так, і заняў ён гэты загад, вот 111 сторонак, загад нумар 33. Прычым, потым яго выдалі, ну, не проста ў форме загаду, ён выйшаў асобнай кніжкай, таму што, ну, гэта быў, ну, сапраўды, гэта том такі, да? І, значит, у 3000 асобнікаў быў наклад вот гэтага, значит, загаду, які быў выдадзены. Дык вось у мяне ў чым пытанне, да? Глядзіце, 3 чэрвеня 1937 года гэта, значит, вот дата выхаду гэтага загада нумар 33, па якім усе кнігі Волка Лівановича, да, прызначаліся да вымання з бібліятэк і да знішчэння. А арыштаваны ён быў толькі 17 верасня. І вот, разумееце, не, вот я чула, значит, вот тут было просто агучана, значит, что верасень 37 года, а у вас вот я почула, что 17, ну, карацей, гэта верасень, да? У любым выпадку гэта, значит, прайшло 3 месяцы. Так, вот, глядзіце, з моманту выхада гэтага загаду, ну, ён же не мог не ведаць, да, што яго кнігі, значит, былі, так сказать, ну, прызначаны да знішчэння, да яго арышту. То бок я вот думаю, вот просто для мяне вот гэта вот, разумееце, зараз я это пачула і думаю, это значыцца, што чалавек, у прынцыпе, 3 месяцы, ён ужо рыхтаваўся, пэўна, да таго, што за ім прыйдуць. Вот. Вот, ну, потому что вот, ну да, вот мне, потому что это вот 2 даты, да, вот 3 чэрвеня и вересня, 17 вересня, это меня уражает. Несколько годов перед этим все готовы были. Не, ведаете, конечно, я разумею, но
мы зараз усё разумеем. Вот. Але просто калі чалавек ужо дакладна ведае, што па гэтым загадзе, да, яго кнігі, усе яго працы прызначаны да знішчэння, да, ну то ён разумее, што вот у любы час, да, это вот як у якім стане павінен быў жыць чалавек, да, вот гэтыя месяцы да свайго арышту. Вот. Ну, конечно. Это вот, ну, датычна таго, што я зусім не з таго хацела пачаць, але вот просто, ну, бачыце, наш, ну, заўсёды вот любы сход вот такі навуковы, да, ён вымагае потым нейкай імправізацыі, да, таму што, ну, вот нешта новае пачуў і суадносіш з тым, што сам, значыцца, накапаў. Але ж, почекайте, не глядзячы на гэта, шэраг жа прац захаваўся. Вось гэтыя адбіткі артыкулаў. Ну так вот, і дарэчы, вот у мяне таксама вот я вот про гэта думала, і все вот глядзіце. Ну вот же мы маем, да, вот как у себе, вот у 1994 годзе у выдавецтве «Народная освета», да, вот выдадзены яго лекцыі па гісторыі беларускай мовы, якія ён выдаў у 27 годзе. Прычым, ён выдаў гэта не тыпаграфскім нейкім спосабам, гэта ён выдаў за свае ўласныя сродкі на гектографе. Гектограф гэта, ну, тагачасны такі прасцейшы размнажальны апарат. Вот. І тыя артыкулы, якія мы маем, да, вот той артыкул, пра які зараз гаварыла Ірына Владзіміровна. І таксама, ну, мы ж маем працы. Вот яким чынам, да, вот это таксама пытанне, якім чынам яны захаваліся? А? Я не думаю, што гэта ўсё захавалася ў асабістых архівах. Ну, можа быць. Але таксама, разумееце, тут такое яшчэ пытанне. Ну, канешне, мы разумеем той час, вельмі добра мы зараз яго разумеем той час. Вось, але ўсё ж таки, я думаю, ну, былі людзі, якія прыхавалі той же самы які-небудзь загадчык бібліятэкі на сваю рызыку. Ну, хто ведае, гэта мы можам толькі, так сказаць, ну... Это тэхналогія. Яны былі гатовы ўсе за некалькі гадоў да этого. Я не пра тое зараз, Геннадзій Пазанцевіч. Тут жа просто прыхавалі кніжкі, таму што, глядзіце, згодна з гэтым загадам, як павінны былі дзейнічаць дырэктары бібліятэк. Яны павінны былі пільна перагледзець паліцыі, сабраць усю крамолу, я сама набіла, да? Сабраць усю крамолу, скласці акты ў 3 асобніках, да? У 3 асобніках, каб не, значыцца, вот. І адабраныя кнігі разам з 3 асобнікамі актаў здаць начальнікам акруговых, гарадскіх ці раённых аддзелаў галоўліту. То бок, значыцца, 3 асобнікі, 3 экземпляры актаў. Вот. А што, значыцца, што ж рабіць з гэтымі канфіскаванымі кнігамі? І вот по гэтым загадзе нумар 33 начальнікам акруговых, абласных і раённых літаў, ну, літаратурныя, падрабязна тлумачылася, што рабіць з гэтай канфіскаванай літаратурай. Цытата. Рабіць знішчэнне шляхам пропуску праз рэзальныя машыны друкарань. Макулатуру ў дробна парэзаным выглядзе здаваць ва ўтыль. І, увага, у райцэнтрах, дзе ў друкарнях няма рэзальных машынаў, прынятую літаратуру спальваць з адзнакай на акце спалення. То бок, ну, няма машын рэзаць, значыцца, трэба спальваць. Вот, это, значыцца, і тут так, вот это для гісторыкаў, да? Інфармацыя для размышлення, так сказать, вот якім жа чынам мы зараз усё ж таки, да, маем... Ну, маем шмат чаго. Маем шмат чаго, да. Цвікевіча, заходняя русізм, якая таксама была в этом спісе.
Да, тут... захавалася у печати, у рукописі. Ну, тут, до речі, вот, это просто такие вот за культуру сої БССР так само книга была призначена за правильне і бережливе скористання коня, ну і так далі. Вот, так що тичиться непосредственно, значить, лекції по історії білоруської мови. Значить, як я вже сказала, Львов Кліванович видав її за власні сродки у 27-му годі. А у 1994 году яна вышла у выдавецтва «Народная освета» у серыі беларускай мовы «Гісторыя сучаснасці». Значыць, гэта былі апрацаваныя да друку яго лекцыі, якія ён і чытаў студэнтам этнолага-лінгвістычнага аддзялення, ну так тады называлася, педагагічнага факультэта БДУ. Вось, значыцца, прадмову вот да сучаснага выдання гэтай кнігі напісаў Аркадий Осипович Жураўскі, і вот ён у сваёй прадмове адзначае, што так, яны вельмі карысныя нам гэтыя лекцыі, я так буду казаць, просто лекцыі Ваўка Лівановича для скарачэння, што ім было выкарыстаны вялікі пласт літаратуры. Гэта значыцца не толькі старабеларускія тэксты, так, але прыцягнуты вельмі шырока дыялекталагічны матэрыял, фальклорны матэрыял і гэтак далей. Канешне, асобна вот пра гэта сёння ўжо гаварылі, гэта ўжо гучала, што датычыць мовы, якой напісаныя лекцыі Ваўка Лівановича. Ну, ён свядома, абсалютна свядома, ён сам пра гэта піша, ён уводзіў, ну не уводзіў, ён выкарыстоўваў, скажем так, вельмі шмат русізмаў. Таму што ён тлумачыў гэта тым, што большасць усё ж такі беларусаў навучалася яшчэ ў дарэвалюцыйных навучальных установах, значыцца, у якіх выкладанне вялося на рускай мове, і гэта далей, таму гэта і не трэба, значыцца, вот гэтыя новатворы. Як ён, значыцца, да, ён казаў, што не трэба да гэтыя вот новатворы, да, то бок беларускія словы уводзіць, потому что ёсць, значыцца, тэрміналогія, да якой мы там прызвычаіліся, і гэтак далей. І рабіў гэта абсалютна свядома, сваю пазіцыю гэта адстойваў, да? І менавіта з гэтай нагоды таксама у яго былі вялікія, значыцца, непаразуменні з тым жа самым Язэпам Лёсікам. Ён вот, дзякуючы вашым, дарэчы, этому вот артыкулу, які у часопісе БДУ выйшаў, да, як ён там іх называў, Лёсік і Ко. Да, Лёсік і Ко, значыцца, вот яны увесь час хацелі яго, значыцца, вот, ну таму што студэнты яны байкатавалі яго лекцыі, ну што зрабіць. Вот. Значыцца, так, так вот лекцыі па гісторыі мовы, яны складаюцца з 12 раздзелаў, у якіх Ваўк Ліванович, па-першае, апісвае крыніцы, значыцца, грунтуючыся на якіх ён пісаў свой, значыцца, вот гістарычныя крыніцы. Потым ідзе метадалагічная кваліфікацыя дыялекталагічнага матэрыялу, так, выкладае погляды свае на беларускую мову і яе паходжанне, распавядае пра эпоху праславянскай мовы. Ну, тут таксама, вот, калі глядзець нават на змест, значыць, з тэрміналогіяй могуць быць непаразуменні, таму што мы зараз такой тэрміналогіяй не карыстаемся, таму што усходнія славяне у яго гэта толькі рускія, нават ён так вот, усходнія ў дужках рускія, значыцца, эпоха усходнеславянская ў дужках заўсёды руская, вось, эпоха стараруская – это стараўсходнеславянская, як ён тлумачыць. То бок, ну да, вот мы сёння ўжо чулі вот пра гэту вот, значыцца, яго тэрміналогію. Што тычыцца, значыць, я не буду полностью распавядаць, пра што расказваецца ў кожным з раздзелаў, таму што гэтая кніга, ў прынцыпе, яна ў доступе, у бібліятэцы ёсць. Вот, гэта мой асабісты экземпляр, дзякуючы маёй маці, якая была захадчыцай рэдакцыі, якая выдавала, значыць, гэтую кнігу.
Вось, то бок это можно ўсё паглядзець. Вот, что я только скажу. Значит, вот калі Вовк Леванович описывая свои погляды на мову як такую, да, вот, значит, ён выкарыстоўвае тэрміны мова, так, як потым падмова, і ён гэта тлумачыць як наречие, вот у дужках без наречия, і гаворкі. А гаворкі гэта ўжо, ну, значит, як дыялекты. Вот. І што ён піша, што падмова гэта сукупнасць блізкіх паміж сабой гаворак, якія аб'ядноўваюцца па прыкмеце наяўнасці якіх-небудзь буйных асаблівасцей. А гаворачы пра тэрмін мова, ён адзначае, што мовазнаўчая навука разглядае яе як поўную адзінку, якая складаецца з некалькіх дробей. І гэтымі дробямі з'яўляюцца не толькі жывыя народныя гаворкі і падмовы, але і літаратурная мова, вот, якую таксама трэба лічыць падмовай, таму што яна жыве ў вуснах толькі выключна культурных слаёў грамадскага насельніцтва. Это вельмі слушная думка, я лічу. Таму што сапраўды, ну, калі так ісці па такім члененні, да, то гэта абсалютна слушна і правільна, і можна разглядаць. І што, значыць, я яшчэ хочу адзначыць, таму што у нас, у прынцыпе, ўжо час абмежаваны. Значыць, калі ён гаворыць пра гісторыю беларускай мовы, канешне, у кантэксце гісторыі ўсіх трох славянскіх, блізкароднасных моў, да, ўсіх трох усходнеславянскіх моў, ён адзначае, што, вот піша, вот цытата, «Аднак у сваім літаратурным развіцці гэтыя тры мовы на працягу гісторыі народаў усходнеславянскіх ішлі нераўнамерна. Раней за ўсе іншыя, у дужках, 15 стагоддзю, на шлях самастойнай апрацоўкі, зноў ж такі ў дужках удакладнення, незалежнай больш-менш ад уплыву царкоўна-славянскай мовы стала беларуская мова». Вось. Але потым ён адзначае, што, аднак, на жаль, на працягу амаль 200 гадоў яна не развівалася. Тое, што мы зараз чулі, там мы ўсё это ведаем. Значыцца, я не буду больш адцягваць вашу увагу, так сказать, таму што, у прынцыпе, яшчэ раз скажу, што з гэтым выданнем можна пазнаёміцца. І, у прынцыпе, кожны тут знойдзе для сябе тыя зместы, якія для яго цікавыя, таму што тут і для лінгвіста ёсць матэрыял, і для гісторыка таксама. Так што на гэтым дзякую за увагу. І, ну, я таксама, паколькі я ўжо адна з апошніх, Геннадзій Панасавіч, да, то я тыя факты толькі, якія не сказалі мои папярэднікі, і тое, што для мяне было, вот, ну, цікава, гэта скажу. Значыць, ужо сказалі, што, значыць, мой клад это мовазнаўчая спадчына Ваўка Івановича. І я пачну з таго, што кола навуковых інтарэсаў складалі найперш гісторыя мовы, фанетыка і дыялекталогія. І захапленне вось гэтымі мовазнаўчымі прадметамі у яго пачалося яшчэ ва універсітэцкія гады, і ён пісаў так: «Універсітэцкая вучоба, асабліва праца ў семінарах, моцна мяне захапіла. І я з вялікай прыемнасцю успамінаю тыя часы, якія прыходзілася праседжваць у рускім аддзеле публічнай бібліятэкі ці на пасяджэннях семінара, прымаючы ўдзел у дыспутах. І калі ён прыехаў у 23-м годзе ў Мінск і уладкоўваўся на працу ў БДУ, то у сваёй заяве на працу ён напісаў так: «Скончыўшы Петраградскі універсітэт, я жадаў бы і далей паглыбляць свае веды ў напрамку навуковага мовазнаўства, асабліва гісторыі беларускай мовы, а таксама і беларускай літаратуры». І, як мы ведаем, яго прынялі на працу, але перад тым, як ён атрымаў дазвол і атрымаў званне выкладчыка універсітэта і быў зацверджаны на пасадзе асістэнта з правам вядзення самастойнага курса, ён якраз і прачытаў у 25-м годзе сваю першую надрукаваную работу «Гістарычнае вывучэнне беларускай мовы ў славянскай не міфалогіі, а філалогіі. Гісторыка-метадалагічны нарыс». Вось, ён выступіў з гэтым дакладам, атрымаў званне і пачаў сваю працоўную дзейнасць у БДУ. Што ж у гэтым нарысе ён напісаў? Ён разгледзеў там выказванні вельмі грунтоўныя, вельмі сур'ёзнае даследаванне навуковае. У нарысе разглядае выказванні аб беларускай мове рускіх, польскіх
напрыклад, Лінды і іншых славянскіх лінгвістаў. Тут ён падкрэслівае ролю прац Нядзёшева і Уладзімірава для даследавання беларускай мовы. Аналізуе працы Шахматова, прысвечаныя гісторыі дыялекталогіі рускай мовы. З некаторымі з іх палажэннямі Шахматова не згаджаецца і выказвае свае арыгінальныя думкі, сур'ёзна абгрунтаваныя на падставе пазнейшых лінгвістычных даследаванняў. Дае высокую ацэнку важнейшым даследаванням Карскага. Вельмі много увагі Іосиф Васильевич надаваў выданню помнікаў старабеларускай пісьмовай спадчыны. Ён быў сакратаром камісіі па выданні помнікаў. І вот я хочу сказаць, што першую заяву аб дазволе паехаць у Ленінград ён напісаў яшчэ ў чэрвені 1924 года. Як уладкаваўся на працу, відаць, і адразу. І цікава на гэтай яго заяве ёсць рэзалюцыя «Препятствий нет». Вот, ему дозволили поехать. И вы знаете, он ездил не только в Ленинград, он ездил в Москву, и он писал заявы, как ему дозволили поехать в Одессу, да. И он, сапраўды, ну, человек вел розшуки, и он шукал эти помники и серьезно занимался проблематикой этой. Вось, ну, вельмі много ён працаваў у 28-29 гады, выезжаў у Ленинград. І вы знаете, мяне здзівіла, чалавек быў, наколькі я зразумела, там толькі 2 тыдні, але за гэтыя 2 тыдні ён даследаваў 13 помнікаў. Ён прачытаў палову полацкага Евангелія 14 стагоддзя. Вот уявіце сабе, это чалавек з раніцы да ночы, відаць, сядзеў, займаўся. Значит, якія задачи он ставіў перед собой? Шукаў помнікі, лексіка якіх мае беларускі характар, або цікавыя па моўных асаблівасцях, ну, зразумела, беларускія адметнасці вышукваў. Значит, ён даследаваў, як я сказала, там і граматыкі Зізаня і Сматрыцкага, і статут Вялікага княства Літоўскага, і дзесятаглаў, і Евангеліі, псалтыры. І вось ён, значит, не магу не адзначыць, ён калі вот ён напісаў гэтую сваю работу, кароткія заўвагі, увагі на некаторыя помнікі беларускай мовы ў Ленінградзе, ён там вот падрабязна разглядае фонетычныя адметнасці полацкага Евангелія 14 стагоддзя. Таксама аналізуе марфалогію, сінтаксіс і слоўнік. І вот ён піша, што прыходзіць да высновы, што перапісчыкам Евангелія полацкага 14 стагоддзя быў палачанін або смаленец. Таксама ён разглядае граматыку Зізаня 1596 года і робіць цікавае заключэнне. З боку мовы помнік, хаця вот мы зараз чулі выступлення Ірыны Владимировны, і вось ён апіша ён пра гэта ў 29-м годзе ўжо так. З боку мовы помнік вельмі цікавы, выдан ні разу не быў, і таму выданне яго вельмі пажадана. Для гістарычнага слоўніка беларускай мовы павінен быць выкарыстана ў ліку першых. А вось граматыку Сматрыцкага ацэньвае ўжо па-іншаму і піша, што тут мова штучная, выхалашчаная, для гістарычнага слоўніка можа быць выкарыстана, але выданне яе ў першую чаргу не абавязкова. Вывучаў ён і мову іншых помнікаў, многа займаўся літоўскай, як ён называў, літоўскай метрыкі. І вось быў падрыхтаваны артыкул «Форма прошлага ў будучым у мове дакументаў літоўскай метрыкі». Тут аўтар вывучыў мову дакументаў і прааналізаваў розныя канструкцыі умоўных сказаў, выявіў значэнне формаў другога будучага і устанавіў ролю саміх умоўных канструкцый рознага тыпу ў беларускай, рускай, польскай мовах у старажытнасці і параўнаў з іх значэннямі, якія замацаваліся ў беларускай мове пад уплывам польскай. Высокую ацэнку гэтай рабоце Іосифа Васильевича даў акадэмік Крачковскі. Ён напісаў так, по-русски процитую: «Одна из тех монографий, на которых будет строиться здание исторической грамматики белорусского языка». Вось уже нам сказали, пазней ён выдаў лекцыі па гісторыі, мову выданню Францішка Скарына, не буду на гэтым спыняцца. І вот нам не сказали, магчыма, я не пачула, што ён планаваў падрыхтаваць і другую частку, марфалогію. Але марфалогія выдадзена не была. Не была выдадзена і падрыхтаваная Волкам Левановичам хрэстаматыя па гісторыі беларускай мовы. Цікава, што на пасяджэнні навуковай літаратурна-лінгвістычнай камісіі педфака БДУ у кастрычніку 27-го года ён гаварыў так: ім складаецца хрэстаматыя, выпіс старых беларускіх помнікаў, і ён просіць падтрымаць думку перад дэканатам аб выданні гэтай хрэстаматыі ў выдавецтве ці хоць фотаграфічным спосабам. І была прынята пастанова просьбу падтрымаць.
Мы можам толькі здагадвацца аб тым, што ён рабіў ці планаваў зрабіць. Вось падчас працы ў архіве цэнтральнай бібліятэкі на адвароце нейкага дакумента я ўбачыла запіс каштарыс, і там было напісана «Мова літоўскай метрыкі». Ну, я нейкі запіс для сябе зрабіла, я так зразумела, што ён нейкую падрыхтаваў, ці манаграфія гэта была, ці што, таксама знікла некуды. Другое, значыць, другое кола, якім займаўся Воўк Лівановіч, гэта дыялекталогія. Ён у 26-м годзе надрукаваў работу «Беларускае аканне», дзе ён разгледзеў аканне ў сучасных беларускіх гаворках. Абапіраючыся на даследаванні Шахматава, Карскага і іншых, характарызаваў асноўныя тыпы акання, тэрыторыю яго пашырэння ў беларускіх паўднёва-рускіх гаворках. І вельмі грунтоўна тут ён прааналізаваў адлюстраванне акання ў пісьмовых старажытных помніках. Цікава вот яго назіранне, што ўсе тыпы акання пачалі адлюстроўвацца ў пісьменнасці не раней за 16 стагоддзе, а значыць, у жывой беларускай мове яны аканчальна дыферэнцыраваліся, напэўна, да 15 стагоддзя. Аналізуе ён таксама тэорыі аб месцы ўзнікнення акання і выказвае меркаванне, што аканне зарадзілася ў крывішоў. Ну, нам ужо гаварылі сёння, я зноў паўтаруся, Воўк Лівановіч быў не гаварылі пра гэта, быў прыхільнікам марфалагічнага прынцыпу напісання. Вот цікава, што ён лічыў, што мэтазгодна галосныя няверхняга пад'ёму пасля цвёрдых зычных перадаваць праз «а», у тым ліку ў словах іншамоўнага паходжання, а пасля мяккіх зычных праз «я» толькі ў першым пераднацісным складзе. «Е» захоўваць у малаасвоеных словах, часціцах «не» і «без», но тое, як мы пішам зараз. Гэты ж прынцып напісання ён працягваў падтрымліваць у наступным сваім выданні да пытання аб акані ў беларускім правапісе і ў дыскусіі з прыхільнікамі поўнага арфаграфічнага аканя і яканя на акадэмічнай канферэнцыі па рэформе правапісу ў 1926 годзе. Яшчэ дзве работы, прысвечаныя дыялекталогіі, гэта важнейшыя рысы гаворкі вёскі Татаркавічы і гаворак ваколічных вёсак і важнейшыя чарты в кансанантізме дзеревні Татаркавічы Бабруйскага округа. Зноў жа падрабязна, грунтоўна аналізуе фанетыку, марфалогію, сінтаксіс, слоўнік, суфіксы назоўнікаў разглядае, скланенне назоўнікаў, ужыванне іншых самастойных і службовых часцін мовы. Наступная яго работа, якая таксама пытанне фанетыкі закранае, дыялекталогіі, гэта «Еще к вопросу о лярскіх чертах беларускай фанетыкі». Цікавая работа, бо ён у ёй фактычна аналізуе даследаванні Расторгуева і Бузука і спрачаецца з Бузуком. Нельга абмінуць увагай яго крытыку канцэпцыі фарміравання беларускай літаратурнай мовы, якая была выказана ў дакладзе пра некаторыя важнейшыя недахопы беларускай літаратурнай мовы, прачытаным у 29 годзе. Ну, калі нехта не ведаў, вот я просто скажу, абгрунтоўваў неабходнасць перадачы змякчэння «д» і «т» перад галоснымі пярэдняга раду. Па яго думцы трэба было пісаць па-беларуску ідэал, інтарэсы, літаратура, стіль, тэатр, тэрміналогія. Заменяў прынятыя словы ўжо ў беларускай мове рускімі адпаведнікамі: апрэль, аўгуст, государства, случай, февраль. І вось гэта мы нават бачым у яго работах, калі вот я знаёмілася з яго, дзе ён вычытвае сам сваю же машыны, набраныя на машынцы тэксты, ён часам выпраўляе вось такія правачкі робіць. Яшчэ вось адна яго цікавая работа, гэта разгорнутая рэцэнзія на школьны падручнік па сінтаксісе беларускай мовы, выдадзеная ў 1927 годзе. На падручнік падрыхтаваны Язэпам Люсікам. Ну, калі вы чыталі, я думаю, вы ведаеце, пра што гэтая рэцэнзія. Ён там вельмі падрабязна параўноўвае работу Люсіка з Карскім, работай Карскага. І я скажу толькі, што зноў жа акадэмік Рачкоўскі, даючы рэцэнзію гэтай работы, напісаў: «Справядлівая ацэнка не зусім удалай работы». Ну, на жаль, вось мы ведаем, што калі ён выехаў з Беларусі, ўсё, спынілася яго дзейнасць на беларускай мове, дзейнасць для Беларусі. Пачаў ён пісаць толькі па-руску і даследаваць рускую мову. Пачынае займацца даследаваннем па агульным мовазнаўстве і па рускай мове. Каля і я просто вот пералічу, чым жа займаўся ён, калі пакінуў Беларусь. Каля 1932 года падрыхтаваў монографию «Введение в грамматику русского языка». Это было пособие для преподавателей русского языка и студентов-лингвистов.
Гэтую кнігу ён хацеў абараняць на атрыманне вучонай ступені доктара філалагічных навук. Цікава, што ў Нацыянальным архіве захоўваецца частка работы, якая называецца «Фанетыка рускай літаратурнай мовы». Без даты напісана па-беларуску. Магчыма, ён пачаў працаваць над гэтай тэмай яшчэ ў Беларусі, але выехаўшы, ўжо пачаў пісаць яе па-руску. Но я не параўноўвала тэксты, не магу сказаць. Первые 3 разделы вот этой книги «Введение в грамматику русского языка» были опубликованы и назывались «К вопросу о построении грамматики русского языка». В 1935 году вышла такая адмоўная рецензия на эту книгу. В этой книге с посылки на ее нигде в интернете я не знайшла. Магчыма, вось той лёс яе таксама напаткала. Так, у 1934 годзе дырэкцыя Саратаўскага педінстытута хадайнічала перад Народным камісарыятам асветы РСФСР аб прысуджэнні Воўку Левановичу вучонага звання прафесара. І тады былі названы такія яго работы, якія не выдадзены, а толькі падрыхтаваны да друку. Вось адна з іх, «Теория общерусского праязыка в свете марксистско-ленинской методологии», яна захоўваецца цэнтральным библиотеке науковой, о диффузных звуках в славянских языках, краткое пособие по общему языкознанию. Говорилось и так само про працу над монографией к истории русского литературного языка, формы словообразования в языке Петровской эпохи. Я так зразумела, что ён вельмі много займаўся гэтай тэмай. Гэта таксама, гэта частка, першая частка была абмеркавана ў 30-м годзе, потым ён ўжо напрыканцы свайго жыцця і дзейнасці навуковай ён пачаў зноў звярнуўся да гэтай тэмы. Я зараз пра гэта скажу. Вось ён, тут не сказалі, з верасня 1934 года загадвае кафедра рускай мовы і літаратуры ў Арэнбургскім педагагічным інстытуце. Таксама я яшчэ прачытала, што ён у Сталінградзе чытаў той же самы курс у гэты час. І ёсць звесткі, што ён нават быў дэканам факультета языка і літаратуры. Я не разумею, ну это вот, ну мы потом с вами мяркуем, может. Ну не знаю, вот быў дэканом написано. Не знаю. Так, і ў 1936 годзе знаходзім інфармацыю аб тым, што ён закончыў монографію «Очерки по общему языкознанию и грамматике русского языка». Відавочна, ён працягваў займацца і дыялекталогіяй, але ўжо ў Расіі, і таму у яго ёсць пасведчанне ў калмыцкую аўтаномную вобласць для правядзення лінгвістычнай экспертызы. Таксама ў архіве захаваны матэрыялы «История села Тоцкого», примеры говоров его жителей, якія склаліся ў выніку вывучэння, як там написано, гаворак рускіх і украінскіх Арэнбургскай вобласці, матэрыялы для дыялекталагічнага слоўніка Ніжневолжскага края. А апошнія гады, як я сказала, ён працягваў працаваць над монографіяй да гісторыі истории русского литературного языка. У архіве Цэнтральнай бібліятэкі яна датуецца каля 1937 года. І яшчэ там вось у архіве захоўваецца цікавы дакумент, які называецца «Заметки к плану научной работы на 1937-38 годы». І я тут яго просто як заключение зачитаю, вот як бы апошняе, што планаваў чалавек. Материал мною собран для всех разделов работы, но последние годы особенно невозможно было уделить данной работе достаточно времени. Именно с 1931-32 пришлось взяться за разработку общего научного курса современного русского языка в связи с вопросами общего языкознания. К настоящему моменту решена в приготовленной к печати работе «Очерки по общему языкознанию и русскому языку». Остается дописать лишь последнюю главу «Грамматический анализ предложения». В 1937 году намечается продолжение диссертационной работы. Глава 2 «Заимствованная инославянская лексика в русском деловом и письменном языке» и 3 «Западноевропейская лексика в русском деловом и письменном языке». Эту главу при благоприятных обстоятельствах оформить к январю 1938 года. Но, на жаль, 1937 год и 2 лютого человека не стало. Ну, такие мои доклады. Ну, могу сказать, что это была такая экспедиция Чекмана, Валерия Чекмана, до свояков, які звернулися, що ось не хочуть передати ніякі матеріали. Суднику написали лист, і судник вирішив, що лепш за все Валерій Чекман розбереться там, які матеріали і що треба забрати.
Ну и Чекман поехал, и он таки был экспедиційний чоловік, його проблем не було. І це недзе, я докладно не пам'ятаю, городок коли Москвы негде там, значит, был, мы жили. И привез певные материалы. И эти материалы Михаил Романович Судник не всем показал. И он спочатку только показал Мартынову и Чекману. То есть Чекман дедов. Значит, и эти материалы были в институте некий час. Причем они на руках были у Чекмана, потом у Михайла Романовича, потом у Мартинова. И за некий час, значит, розмови велися про те, що є такі матеріали цікаві, але нікому їх не показували. Я їх не ведав так само. Але перед смертю то Михайло Романович сказав, що віддайте Цихуну, я був загадчиком відділу Славянського, передайте. В всяком разе от семьи Мартынова до меня трапили эти материалы, с якими я ознакомился. Я не гарантую, что это были целости все эти материалы, бо, значит, это основным успомины, некие приватные такие заваги самого автора. И я бы сказал, что это нават не вспомины, а некие такие эссе у сувязі з тим, як відбувалися ці всі події, що він відчував. Тими емоціонально написані, так сказати, с оценкой людей и всех. И, магчыма, некоторые з авторов не мають докладного уявления, что себе думал автор, коли он писал некоторые из этих, я кажу, вспоминов, неких эссе, але он довольно критично. Я бы сказал, что без этих материалов докладно уявить себе, про что думал автор, тяжко. А вот когда читаешь эти материалы, бачишь, что он уже как бы выкладывая свою душу, так сказать, не соромеючись, ничего так. Тому вот я нават хотел подрихтовать такий перелік прозвищу и их оценка авторам в этих вспоминах. Там довольно критичный подход до многих особ, знаних нам особ и так далее. Ну, я вот в вынику написал этот артикул, доклад прочитал в университете, и больше з таких найбільш цікавих поворотів таких я в цьому артикулі подав. Він передрукований, він був в інтернеті, передрукован в цій книжці. Значить, книжка, на жаль, вийшла тиражом 99 экземпляров. Ну, да. Это не залежало от меня, видать, по неких інших причинах. Ну, в всяком разе, наколькі я ведаю, за межой будучи, я чув, что уже перазнятыя варианты есть и користаюцца люди. Значит,
Вось у гэтай кніжцы, в этой кніжцы передрукаваным вот мой доклад у БДУ, который прозвучал, там есть довольно критичное, довольно, я лічу, объективное разгляд этих вспоминов, значит, автора. Причем я старался объективизм, певно, заховать при викладі тих всіх його міркуванню. Значить, ну, я придумав таку формулу, одних називав ортодоксами білорусів, других младобілорусами. Значить, ось якраз младобілоруси – це от, значить, люди, да, типу тих, про яких ви говорили більше тут. А ортодоксы, разумело, это Карский, это выходец с Петербургского университета, значит, и я, до речі, так само виходець з Петербургского университета, так що маю некое дочинение до этой справы. Да. Ну, вось гэты конфликт младобеларусаў і ортодоксаў, ён вельмі значны для истории нашей лингвистики, потому что фактично мы сутыкаемся с таким розным подходом не только до мовных проблем, а и до розных проблем. Это люди розного взросту и розного мышления, я думаю, нават. Да. Вот в этом артикуле я якраз і спробую показати вот это розходження у відносинах, у этих вспоминах, значит, автора. Что я могу сказать? Это, видать, натуральный процесс, який у нашому громадстві відбувся певний час, коли якби на дві групи розпалися люди, які виховані в старих традиціях, в тим ліку Карські такі ж самі, да, і всі остальні, і люди, які не мели дочинения до этой традиции, якби з народа, ці з боку ніяк прийшли і так далі. От утворилася така конфліктна ситуація. І коли ми читаємо вспомини, про які я говорив, то там виразно, вельми противопоставлення тих двох слоїв нашого населенства. Да. Вельми цікаве, як одні оцінюють других і наоборот. Да. Ну, до речі, він вельми подробязно писав про такі приватні відносини поміж людьми і так далі. Це цікаво. Значит, я передал эти материалы у архиву, так что они есть, и можете познакомиться. Там, до речі, я не гарантую, что они частково не згинули у процессе, потому что там есть нумерация, и раптом некие кавалки отсутствуют. Значит, это дивновато.
я дзівився. Потім які уривки есть, а потім знову відсутнічають. Я не мог спитати, не про Мартинова передали, але вже, як кажуть, я не мог удокладніць, де згинули ті частки. Ці їх не було з самого початку, ці, коли тут були у Судника, там ці у Чекмана зникла некая частка, ці вже на апошнім етапі яка-небудь пропала і так далі. Ну, в всякому разі, цікаво було б, коли б вони заховалися цілком, бо там є доволі цікаві характеристики різних особ і так далі, ситуацій. Ось це я хотів. Ну, ще хотів би вспомнить, это уже как бы Чекман рассказывал, что свояки передавали, як відбувся арешт, значить, нашого автора. Значить, він вел посещение кафедры, значит, уже в апошнім університеті раптом зайшов чоловік, ну, як ми уявляємо, у кожанки, так сказати, і сказав: продовжайте, продовжайте. І це згубив темп. І тільки нечто заикаючись стал говорить: давайте, давайте. И просто несколько минут 10 после этого устал и сказал: ну, все ясно, вопрос решен, собирайтесь. И все выпил, арестовали. Да, был человек. Так что вот такие рассказывал Чекман, когда приехал, что-то свояки рассказывали про этот этап арешту. Значит, вот. Ну что, я не маю, так сказать, задачи подробязно то, что я писал в артикуле. Я еще хотел звернуть увагу вот на этот артикул, где довольно подробязно, документально некоторые речи показаны, значит, ось, які ілюстровані суб'єктивно у цих вспоминах самого нашого автора.